Вітаю вас! Я вучень 11 класу Жамшурской сярэдняй школы. Вашай увазе прапаную верш Георгія Тамашевича «Пропал без вестки». Под хмурным небом цішыня навісла. У абдымку з грукатам былых баёў глыбокім жалем застагнала вісла. Адсюль перад атакай воін выслаў салдацкае пісьмо бацькам дамоў. Пішу ў акопе, сонца трохі грэ. Мы заляглі на беразе ракі. Осень травінка побач зелянее. Што будзе заўтра, кожны разумее. Здароўя, любімыя бацькі. І кінула ў атаку кананада. На бераг супрацьлеглы, па вадзе. Касілі кулі, бомбы і снарады. Смерць святкавала жудасным парадам. Ніякага ратунку, а нідзе. Навекі павянчаўся з віслай хвалі, без пацалункаў, кветак і музык. Жыццё аддаў, за бераг левы, правы і не жадаў ніякай сабе славы. Над роднай хатай мірны маладзік. Ды толькі боль несправядлівай весткай, халодных і казённых, страшных слоў, што прачытаў ім пачтальён з павесткі. Ваш сын падвіслым прапаў без весткі. І ледзянела сэрца ў маці бацькі кроў. Яны яго ўсё жыццё чакалі, гадалі і на цеста ў дзяжы. Імя адзінага сыночка вымаўлялі. І кожны дзень з малітваю чыталі апошняе пісьмо. У ім ён жыў. Пішу ў акопе, сонца трохі грэ. Мы заляглі на беразе ракі. Осень травінка побач зелянее. Што будзе заўтра, кожны разумее. Здароўя вам, любімыя бацькі. Не разумець адно бацькоўскім сэрцам. Чаму і як бяззнакава прапаў? Ён быў савецкіх войск армейцам. Быць можа, на небе зоркай адзавецца. Даўно ўж ён бацькоў там прачытаў.